Знову усіх вітаю, брати і сестри. Хочу вам трошки показати таких кадрів у стилі у світі жывёлаў. Толькі, правда, не ў лесе, а ў мястэчку. Зусім каля чыгункі, каля іпадрому пасвяцца коні. Вось гэта зусім малады яшчэ. Там яшчэ трошку далей ад мяне такі чорны. Таксама малодзенькі, можа яшчэ малодшы за гэтага. А там ужо дарослы. Ой, фыркае як. Скоро зіма. Скоро пасвяцца не будуць.